Дзіцячы праект «Зарніца» – брэндавае мерапрыемства сістэмы адукацыі Гомельшыны. Яго арганізуюць адразу 12 управленняў і грамадскіх арганізацій. Традыцыйнае месца правядзення – здараўленчы цэнтр Пралеска ў Жлобінскім раёне. Сёлета сваіх юных армейцаў сюды камандзіравалі з усіх раёнаў Гомельшыны. Выбіралі самых лепшых. Удзельнічаць у гэтым абласным мерапрыемстве вельмі ганарова. В этом году эта игра особенно важна для нашей области, потому что мы должны отобрать самых отважных ребят, которые представят нашу область на республиканском уровне, на республиканской зарнице, которая начнется 19 июня в Брестской области на базе воинской части. На зарніцы выхавана не адно пакаленне беларусаў. Ідэя правядзення гульні нарадзілася ў 60-е гады мінулага стагоддзя. Сучасная версія мала адрозніваецца ад арыгінала. Галоўныя ўдзельнікі, як і раней, піянеры. Ім трэба рухацца ад аднаго этапу гульні да іншага і заваёўваць балы або атрымліваць трафеі за выкананыя заданні. Захаваліся таксама патрыятычны дух спаборніцтва і яго захапляльнасць. Ігра зарніцы – это очень отличная игра. Мы здесь бегаем, прыгаем, разбираем, собираем автоматы. Строевая подготовка у нас здесь проходит. Конкурсы разные, и по вечерам пионербол играем. Здесь просто все делаем. В палатках живем, палаточный лагерь – это очень отличная идея. Здесь очень здорово, очень весело, как я уже сказал. Можно найти много друзей, и главное – соревноваться с ними. На протягу 9 дзён удзельнікаў чакае каля 10 конкурсаў. Пачалі вось з разборкі аўтаматаў, але наперадзе яшчэ творчыя, турысткі, інтэлектуальныя спаборніцтвы. І калі прызы атрымаюць толькі пераможцы, то добры настрой і бясцэнны вопыт забяспечаны ўсім. Настасья Кучынская, Ігар Марычынка, Тэлерадыёкампанія «Гомель», Жлобінскі раён.